Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Выраз майго твару звязаны не толькі з тым, што жыццё ў нас горкае, а з тым, што і кава ў нас сёння нейкая надзвычай горкая. Але да, раніца пачынаецца з кавы і з Александра Кныровича, палітыка і блогера ў нашай студыі. Прывітанне, Александр. Дзень добры, Павел. Дзень добры, паважаныя гледачы. Вельмі прыемна зноў бачыць Павла ў гэтай студыі і з вами сустракацца. Я спадзяюся, што праз некалькі тыдняў мы ўсё ж такі трохі зменім фармат. Мы працуем над гэтым з Павлам. Яшчэ нагадаю аб тым, што ў нас ёсць магчымасць дапамагчы Еўрарадыё, калі вы ваши пытанні разам з донатамі абавязкова іх прачытаем. І яшчэ, прабачце, Павел, я хачу зрабіць некую такую заўвагу нашим гледачам. Пачала выходить на Еўрарадыё программа з Ольгай Лойко «Беларусь 2030». Вышло першае выданне, там вельмі цікава. Першым гостем был Лев Львовскі. Яны распавядалі про тое, што адбываецца з пенсіямі. Ну, я вельмі раю вам паглядзець і сачыць менавіта за гэтай праграмай. Дзякуй. Сябры, звычайна мы пачынаем з таго, што у Александра ёсць свой уласны YouTube-канал, які называецца Кнырович. Там ён звычайна ў чацвер публікуе нейкі сціслы, такі ёмісты відос. А тут мы ў пятніцу яго як цукерачку разгортваем і адказваем, безумоўна, на ваши пытанні. Александр сказаў, што ёсць кнопка пра донат. Ну, канешне, калі у вас ёсць донат, мы з большай ахвотай ваши пытанні зачытаем, але зачытваем і ваши пытанні і рэплікі, безумоўна, без донатаў, калі яны ў тэму. Дык вось, згадаў Александр пра праграму «Беларусь 2030» і Льва Львовскага, і я думаю, што мы тут такі апендыкс зробім крыху ў бок гэтай праграмы, а далей ужо тое відэа, якое мусіць з'явіцца на канале Кнырович, і той кантэкст пра лукашыстаў, які ўварваліся ў апазіцыйны чат са сваімі меседжамі, метадычкамі, што яны там казалі, што ім там адказвалі. Мы у другую ўжо чаргу вось пра пенсіі, да? У Льва Львовскага самы вялікі інсайт быў, і гэты інсайт датычыцца, ну, рэальна паловы жыхароў Беларусі, што пенсійны ўзрост... Больш за палову. Ну, больш за палову, да. Ну, гэта цікава, мне заўжды падавалася эта дэмаграфія, што хлопчыкаў нараджаецца больш, але дажывае да пенсійнага ўзросту жыццё такое, кава менш, такая. жыццё, кава, вот это все, да. Вось, і давайте паслухаем гэты невялічкі кавалачак, у якім Леў Львовскі, у прынцыпе, кажа і тлумачыць, што жанчынам недоўга засталося выходзіць на пенсію раней за мужчын беларускіх, і што ўжо на стале ляжыць рашэнне пра тое, што пенсійны ўзрост будзе падвышацца. Что все равно повысится женщинам пенсионный возраст, ну да, потому никуда что, не деться. Ну, с мужчинам повышать некуда. Вот, с мужчинами получается еще хуже, да, женщины, может, и болеют, но я вот смотрю, там статистика не очень свежая, это по продолжительности здоровой жизни, да, средняя в Беларуси 65,5, мужчины 61,4, женщины 69,3 года. Ну, то есть фактически мужчина, если и доживает до пенсии, то с большой вероятностью он выходит на пенсию с серьезными заболеваниями. Вот так, да? Так. Ва ўсім можна... Менавіта так. Ва ўсім можна добрае знайсці. Мужчынам уже няма куды падвышаць у Беларусі пенсійны ўзрост. Я не ўпэўнены, што нашы гледачы гэта лічаць добрым. Да. То бок нават калі 63 гады, нагадаю, так. Сёння пенсійны ўзрост для мужчын, а 61 з паловай год гэта ўзрост здаровага мужчыны, яшчэ, ну, такога адносна здаровага ў Беларусі. А што датычыцца жанчын, яны пакуль што маюць гэтую запас хода і льготу, да? Вось, але, ну, няма куды дзявацца, і пенсійны ўзрост для жанчын таксама будзе 63, а здаровы ўзрост у жанчыны 69, да, ну, то бок жанчыны ўсё ж такі нейкую частку свайго пенсійнага жыцця змогуць атрымліваць асалоду, а не траціць всю пенсію на лекі. Ну, ведаеце, тут у нас с вами адразу некалькі шляхоў. Першы шлях, у меня пытанне ў гэты час чаму у той же Польшы лекі для ўсіх людзей старэйшых за 65 бескаштоўна, а Беларусі гэтага няма, і нашы пенсіянеры плацяць цалкам, і таму, напэўна, і розніца ў
у жыцці ўсё ж такі ёсць велізарнае. Па-другое, я павінен нагадаць аб тым, што гэта становішча і гэта ж не фінал. То у нас мы ведаем, што апошнія некалькі гадоў наражаецца на 60 тысяч меней, чым памірае. А гэта азначае, што насельніцтва будзе і далей сталецці, можна так сказаць, так? І далей гэтая праблема, то бок вось гэты пераход на 63 гады пенсіі для жанчын, ну, ён вырашыць, ну, на 5 гадоў некую праблему. Далей трэба будзе ці зноў падвышаць пенсійны ўзрост, што, як слушна заўважыла Вольга, ну, няма куды, ці падвышаць пенсійныя адлічэнні ад гэтых заробкаў, ну, ці паніжаць пенсіі, якія таксама не вельмі беларускія пенсіі такія. Добра, таму гэта такая пастка, пенсійная пастка, у якую Лукашенко, канешне, загнаў сам сабе. На жаль, гэта хвалюе, хаця ёсць і прыхільнікі ў тым, каб у той ідэі, каб падняць пенсійны ўзрост у жанчын. Напрыклад, шмат хто з гендерных актывістаў, аналітыкаў лічыць, што жанчыне не хапае той кар'еры, на якую сёння ёсць час, таму што ёсць перапынкі на нараджэнне дзяцей. Конечно, гадоў на 10 ёсць. Да, ну, гледзячы ад таго, колькі дзяцей, да? Ну, мы разумеем... Ёй трэба больш гэтага ўзросту на тое, каб рэалізаваць сябе. Я, калі шчыра скептычна на это гляджу, лічу, што жанчыны ўжо в 58 гадоў могуць сабе рэалізаваць дастаткова часу, да, калі хочацца, можна, канешне, далей працаваць, але права выйсці на пенсію у жанчыны, ну, мусіць быць там у гэты час. Ну, ведаеце, гэта вельмі такое глыбокае пытанне. Чаму? Таму што, па-першае, канешне, гэтыя перарывы ёсць. І мы разумеем, калі жанчына нарадзіла 2 дзіця і пасядзела поўны дэкрэтны адпачынак, а мы разумеем, што ў Беларусі такі выключны дэкрэтны адпачынак, якога няма, ну, у краінах Захаднай Европы няма таго, каб 3 гады чалавек меў магчымасць сидзець дома і не працаваць. Я не кажу пра тое, колькі плаціць за гэта дзяржава, таму што чамусьці польская дзяржава плаціць столькі, сколько плаціць беларуская, але да 20 гадоў дзіцяці. Таму гэта асобнае пытанне. Но вось калі жанчына пасядзіць 2 разы па 3 гады плюс яшчэ некая частка да таго, да наражэння дзіцяці. Не, ну, правильно, перапынак у кар'еры. Конечно. Таксама важна. То бок гэта азначае перапынак у кар'еры, а гэта азначае, што яна прыходзіць на працу, і яна павінна стартаваць з ніжшага ўзроўня. Таму гэты перапынак сапраўды натуральным чынам ёсць. Ці вырашаецца гэта падоўжваннем пенсійнага ўзросту? Не вырашаецца. Для мяне тут толькі адно пытанне, чаму ў Беларусі раней была забарона, то есть раней как бы пасля пенсійнага ўзросту жанчына, ну і мужчына таксама павінен быў вырашаць, ці ён жадае працаваць далей, ці ён жадае атрымліваць пенсію. Адно і другое разам не атрымалася. Вось гэта пытанне. А так, мне здаецца, пенсійны ўзрост нікаго не абмяжоўвае. І для мяне там, ведаеце, ёсць такая Вивьен Вествуд, по-моему, падаецца, жанчына-мадэльер, якая там працавала бесконца. І ніякія пенсійныя ўзросты, ну, і жанчыны-мужчыны, якія жадаюць рэалізоўвацца і ў 90 не абмяжоўваюць. Канешне, прыкладам для мяне быў гэты Шарль Азнавур, які памёр у 96, канцэртуючы, падоўжваючы сваю кар'еру. Таму гэта не з'яўляецца абмежаваннем, але праблема ёсць. Сябры, ну, зато каб абмежаванню стала менш і асабліва абмежаванняў звязаных з ўзростам, гэта праблема хвалюе не только нас, Путін і Сі Цзіньпінь, Кітае, пры быццам бы выключаным мікрафоне, да, нейкі такі, конечно, мне падабаецца, да, як гэта абставілі всю гэтую размову пра доўгалецце, быццам бы это нейкі, ну вот реально выпадкова, да, записали, там выпадкова агучана, да. Мне здаецца, што нічога выпадковага на таких мерапрыемствах няма. Это такі вот шэры маркетинг, да, такое вот прасоўванне, тому что, конечно, люди Путін з Сі там пры выключаным мікрафоне абмеркавалі нейкую делікатную тэму, яны так, ну-ка, да. Вось, але мне здаецца, што яны абодва вырашылі такім чынам
заявіць сабе сваім прыхільнікам усяму свету, што мінімум до 150. Мінімум до 150, а Путін дык увогуле збіраецца жыць бясконца, таму што трансплантацыі органаў можна рабіць бясконца. Да, і он вот так вот. Слушайте, так что пенсия гэтым людям толькі снится. Ну, мне, что для меня гэта было цікаво, ну, там Сі болей там ківал головой, Путін распавядаў, но гэта ж подростковый погляд на свет. Гэта погляд на свет чалавека, які пераглядзеў гэтых марвелаўскіх коміксаў. Аб тым, што ты можаш замяніць там сэрца на пламенны движок і стаць жалезным чалавекам. Тоні Старкам, так. Гэта такі погляд, які не адпавядае той пазіцыі, якую ён займае ў Расіі. Ён жа сябе прапануе, как ведаеце, такая добрая фраза калісьці, зараз паразмаўляць нема з кім. Махатма Гандзі памёр, і вось как бы вось я тут такі в адзіноце, ведаеце. То бок ён сябе так пазіцыянуе як лідер свету, як такі, ведаеце, суперзладзей, а насамрэч з'яўляецца вось такім закамплексаваным падросткам, які баіцца смерці. Ну, гэта натуральна, усім баяцца смерці, але не натуральна спадзявацца на тое, у 70 гадоў спадзявацца на тое, што тут мне заменіць адзін орган, другі орган, і я яшчэ пажыву до 150. Гэта адлюстроўвае нездаровы погляд на сябе, нездаровы погляд на свет, таму што, якая б не была медыцына, добра, засталося яму 15 яму яшчэ гадоў, как бы быць в разуме, хаця ў якім разуме хворым, вось. То бок час чалавечы абмежаваны, і ведаеце, у гэтым сэнсе мне, канешне, тое, што я сам знайшоў, было вельмі цікава, як адлюстроўваць візіт Лукашэнкі у Кітае самыя кітайскія СМІ. І вось как бы у меня на Фейсбуке у меня было выкладзена відосік, там, дзе кітайскія СМІ, якія не ведалі, як трэба здымаць Лукашэнка, і такі знялі, як ён спускаецца па сходах, па лесніцы у гэтым самым патрапу з самалёта. І там, канешне, інфаркт для ўсей беларускай прапаганды, там відаць, як ён трымаецца абедзвюмі рукамі, і там па адной наге, кульгаючы, так вельмі медленно спускаецца па трапе. Чамусьці яго не бяруць у гэтую кампанію абмяркоўваць, якія органы трэба яму памяняць. Ну, увогуле, Лукашенко быў там, да, ён быў там, да, але, конечно, ён быў там другарадным персонажам на фоне лідараў Расіі, Індыі, Китая, то бок тых, хто цяпер фарміруе гэты другі полюс. Галоўны сюжэт все ж таки паміж Кітаем і Індыяй, все ж таки, потому что гэта там беларускі погляд, что там Лукашенко там вырашаў. Цэнтрычны погляд. Да, Лукашенко тут, Лукашенко там, з тым паздароваўся, з тым пагаварыў. Расійска-цэнтрычны праз Пуціна, там Азербайджан-цэнтрычны праз Аліева і так далей. Калі мы паспрабуем аб'ектыўна? Калі мы паглядзім аб'ектыўна, то высветліцца, што ШОС гэта не траціна, як пішуць дзяржаўныя прапагандысты, 25% сусветнай эканомікі, але з іх там 17% гэта Кітай і 3% гэта Індыя. То бок гэта две краіны, яны как бы паміж сабой і вырашаюць, што будзе адбывацца ў гэтым ШОСе. Гэта две краіны, якія знаходзяцца ў канкуруючых паміж сабой абставінах. Яны не сябруюць, яны канкуруюць на сусветным рынку. Яны вельмі падобны адна да аднаго, хаця, канешне, Індыя меней развітая краіна, паміж імі был военны канфлікт там некалькі гадоў таму на мяжы, там яны стралялі і так далей. Таму галоўная падзея гэтага тыдня гэта тое, што Нарендра Модзі прыехаў, паціснуў руку Сі, і яны аб чымсьці дамаўляюцца. Гэта галоўная сусветная падзея. Ці будуць Кітай з Індыяй разам, ці яны ўсё ж такі будуць падоўжыць канкураваць, а не там, што сказаў каму, Павел, я не скінуў гэтую спасылачку, але я рыхтаваў іншыя выданні, і у мяне просто быў шок, калі Лукашенко там якому-то прадпрымальніку кітайскому кажа: ёсць у меня план, мы ж ведаеце, што мы ідзем в Афрыку, там краіны, якія толькі скінулі з сябе каланіяльнае ярмо. І вось у нас там перспектывы.
Ну, Я я не нагадаю, ведаю нават, што вас больш абурыла у гэтых разважаннях Так. на Афрыку. Да. Вот. Ці то, што каланіяльнае ярмо скінута ў 60-е, Да. ці то, што Лукашенко дагэтуль лічыць, што там нейкія перспектывы ёсць. Вось. Але, дарэчы, з гледзяшча бізнесовага... Прабачце, я хутчэй пра яго адукацыю. Ён кажа, што ён гісторык. Вось гэта. Да. Вось Все ж такі ён першы, гісторык, так. Да, у прынцыпе шмат мы абмяркоўвалі ўжо самі час і тое, што Лукашенко прывёз туды сваіх Ох ты, друганоў. Пацаноў. Да, Слухайте, давайте будем казаць сваімі словамі. неяк. Гэта пацаны. ну, бізнесмены, да, прыкарытныя. Ну, Як бы, як, да, слухайте, з адным ён гуляецца ў хакей, у хакеі з другім з другім у тэніс, калісьці гуляў, калі мог. Гэта такія бізнесоўцы, як у Пуціна Роттерберге. Каб все ж таки ў эканамічную плоскасць вывесці перайсці нашу ў эканамічную размову, да, плоскасць, так, і так. сустракаючыся з кітайскімі там таксама бізнесоўцамі, дырэктарамі нейкіх прадпрыемстваў, не ўсіх нам паказвалі чамусьці, да, вот нейкія сакрэтныя сустрэчы з прадстаўнікамі кітайскага аўтапрама, якіх чамусьці нельга называць, да, то бок ну, крыху дзіўна выказвалася тут меркаванне ў нашай студыі, што ну, настолькі дробны быў гэты чалавек, што ў прынцыпе неяк не салідна было нават. То бок хацелось сказаць, навіну апублікаваць, што Лукашенко сустрэўся з прадстаўніком кітайскага аўтапрама, да? Але ну вот з кім ну неяк не па чыне як бы было, да? Вось, але сэнс у тым, што абмяркоўваючы нейкія сумесныя праекты з Кітаем, ён весь час ківаў на вось гэтых хлопцаў, якіх прывез з сабой. Ну вот з німі давайце, як бы праз іх. То бок ёсць імкненне весь гіпатэтычны поток кітайскіх грошай правесці праз каго трэба і толькі далей ужо за гэтыя грошы нешта зрабіць. Што, ў прынцыпе, ну, вельмі вытлумачальна. Ну, вельмі так, лагічна. Ну, мы разумеем, што гэта... Не вельмі чэсна, але... Не, ну... да, што гэта не ў інтарэсах дзяржавы, не ў інтарэсах краіны, што гэта такая, ну, цалкам такая гангстарская такая у нас атрымліваецца краіна, калі как бы ўсё ў межах некай адной малой групы людзей, куды людзі трапляюць не таму, што яны добрыя прадпрымальнікі, а таму, што яны добрыя сябры. І вось как бы, ну, некая такая мафія, якая атрымліваецца вакол Лукашэнкі, якая, конечно, на жаль, как бы рабую краіну, калі я разумею все вельмі добра. Ну, але как бы калі я глядзеў на гэтых двух хлопцаў, Цецеріна і Баскова, у меня было пытанне. І ведаеце якое? Басков афіцыйна у нас сенатор. Ну, ён там. Ну, член Совета Республики. Гэтае слово не ўжываем, тому што сената няма, ну, але член Совета Республики. Член Совета Республики. І у нас афіцыйна наўпростава забарона членам Совета Республики займацца бізнесам. Ввогуле. На законодаўным, ну, у законодаўстве. Гэта, ну, гэта злачынства. Калі Басков едзе кудысьці ў Кітая побач з Лукашэнкам і займаецца там бізнесам. Бізнес пытанне абмяркуе. Ну, у Беларусі шмат, у цяперашняй Беларусі, у лукашэнкаўскай шмат чаго па Орвелу. Як бы все равны, а некоторые равнее. Это класіка, якую, на жаль, нам давялося назіраць пры нашым жыцці і ў нашай рэчаіснасці. Ну, ведаеце, у гэтым месцы добры крок зрабіць да тура Ігоря, які таксама как бы раўнее всех чамусьці, але прапаную затрымацца ўсё ж такі на Кітаі, каб падвесці некую такую рысачку. Вось агульна, што ў гэтым агульна? Лукашенко, яго чыноўнікі выдаюць тое, што наша сяброўства, некае там суперсяброўства з Кітаем у нас ёсць, якое для нас карыснае, мы вучымся, мы такія добрыя вучні, ён не адзін раз гэта паўтараў. Першае, тавараабарот паміж Беларусію і Кітаем у мінулым годзе быў 8,5 мільярдаў. Тавараабарот паміж Польшай і Кітаем 53 мільярда. Таму наша сяброўства не прыводзіць таго, што у нас нейкі вялікі такі асобны тавараабарот. Па-другое, гэта тавараабарот цалкам у мінус, там мінус 5 мільярдаў. Мы ім плацім болей, чым яны плацяць нам. Па-трэцяе, кітайскія інвестыцыі для нас сканчаюцца вельмі дрэнна, заўсёды вельмі дрэнна. Няма ніводнага прыбытковага праекта з кітайскімі інвестыцыямі.
І чацвёртае, самае галоўнае, калі вы паглядзіце на тое, наколькі вырасла эканоміка Китая за 15 гадоў і Беларусі за 15 гадоў, маім самым любімым паказніку ВУП на чалавека па парытэту пакупніцкай здольнасці ў стабільных доларах 21 года. Я для себе высветліў, што гэта самы адэкватны паказнік. Высветліцца, што Кітай вырас, Беларусь вырасла на 20% за 15 гадоў. Там, калі лічыць адсоткі на адсоткі, меней за 1% год. Будь так, вось глядзець там болей, но калі вы разумееце адсотак на адсотак, то меней. Кітай за гэты час вырас на 230%. То бок там амаль 12 разоў болей. Мы не добрыя вучні, мы вельмі дрэнныя вучні ў Китае. Добра было б навучыцца расці на 230% за 15 гадоў Китая. Нечаму мы не таму вучымся. Ну, конечно. І калі ён кажа пра тое, што мы будзем вучыцца, ён уже кажа пра тое, што ён будзе вучыцца, як не праводзіць выбары ввогуле і як забараняць інтэрнэт. Ведаеце, у Китае Google не пакажа ніколі тыя сабыцці, якія адбываліся, падзеі, якія былі на плошчадзі Цяньаньмэнь, калі пра так сапраўдна казаць, 89 годзе, як там забілі 200 з чымсьці чалавек. Вось гэтым практам ён будзе вучыцца, і ён не будзе вучыцца, як развіваць эканоміку. Аб чым вам ніколі не распавядзе Ігор Тур? Ігор Тур, я разумею, як з'явіўся, і ў прынцыпе можам перайсці да яго, таму што, ну просто вам прыклад прывяду, у чаціку, які абвешчаны экстрэмісцкім, з'яўляецца чалавек, які жыве ў Беларусі, яго завуць, ну, хутчэй за ўсё, Александр. То бок з пэўным дапушчэннем. Бо мне дапушчэнне, бо ён кружочки. Ён пісаў там, што гэта можа быць таварыш маёр, які папрасіў Ігора Тура запісаць пару кружочкаў. І улічваючы, што гэты Ігор Тур амаль не спіць, і бомбіць чат кругласуткава просто амаль сваімі паведамленнямі. Я дапускаю, што это ўжо там нейкі калектыўны. То бок людзі забаўляюцца, і мне, у прынцыпе, не важна. Ігор Тур гэта канкрэтна. Ці калектыўны Ігор Тур, ці нейкі іншы прапагандыст. Для мяне прыкольна тое, што гэта нейкія рэальна шчырыя, адданыя прыхільнікі Лукашэнкі. Імя не важна. Там яшчэ вот ёсць Артур Гайко з Губазіка, якога здаянонілі плюс-мінус дакладна, і ён нават сам напісаў, там пацвердзіў адказ на адзін з маіх каментараў, што ён Артур Гайко. Я там не так выказаўся пра нейкую яго фразу, і он сказал, а где-то я такое говорил, да? Вот. І ну, я, значит, я, да? Вось. То бок, і вот яны залецелі, і, напрыклад, да чаго я веду, лайкнули фотаздымак з Арыны Сабаленко на корце там US Open. А яшчэ на гэтым фотаздымку ёсць рука, якая трымае мяч, і на гэтай руцэ ёсць вось такі ж бел-чырвона-белы бранзалецік. Я думаю, што ўсім зразумела, да чаго пры цяперашніх беларускіх законах, прынятых пасля 2020 года гэтымі ўладамі, вядзе такі лайк у выпадку звычайнага беларуса. Да, вот беларуса. Я вельмі не люблю казаць звычайнага беларуса, таму што што это такое звычайны беларус? Як быццам мы незвычайны. Да, а ў кантэксце вот незвычайных беларусаў, мне здаецца, што можна ўжыць такую фразу. Вот ёсць незвычайныя беларусы, у выпадку якіх гэта не вядзе ні да чаго. Ім можна. Як бы, і вось гэта для мяне важны паказчык таго, што такое, што там адбываецца, да? Ёсць тыя, каму можна все, ёсць тыя, каму не можна, ну, нельга нічога, да? І гэта, конечно, катастрофа прававая, катастрофа грамадская, да, таму што калі грамадства доўга існуе ў такім стане, яно незваротна змяняецца, знікае ў людзей всякае жаданне нейкую ініцыятыву праяўляць, нешта рабіць, таму што яны ведаюць, што а может и прилететь такое. Причем вельмі лёгка. Все умовы для того, как прилетело, створаны. А вот... И вот соседу уже прилетало. Да, соседу уже прилетало. Зато ты, кому можна, да, яны пра рэчы Гуччі, напрыклад, згаданыя там учаецца таксама. Вот, типа, вот і чырвона-зелёная на трыбунах ёсць, але гэта, хутчэй за ўсё, колеры Гуччі, да, там, у гледачоў, да? Ну, так супала. Яны кажуць, ну, да, вот нам Гуччі недасяжныя пра санкцыі, але, ну, мы ж сабе прэміі выпішам і купім проста даражэй.
да, там як-небудзь прывязем, карацей. Вось, для гэтага, мне здаецца, для того, каб сутыкнуцца з гэтым і паглядзець, як яно там з таго боку, да? Вот хто это людзі, якім все можна? Мы і увязаліся в это все размовы. Таму што, Александр, і вот зараз уже доходжу до пытання вам, пытання з чата. Так а навошта, Александр, вы размаўляеце з Ігорем Турам? Які сэнс для сябе Александр бачыць у гутарках з Турам і Гайко? І ці гэта агулам нармалёва? Так, добрае пытанне. Ну, мой суразмоўца спадар Павел накідаў за вось гэты я ўжо адказаў сваё, да? Сваё гледзяшча такое. Павел, не аб гэтым. За 3-хвілінны выступ накідаў вельмі шмат такіх поінтаў, які можна абмяркоўваць 1,5 гадзіны. Александр неяк збіраецца вмесціць это в 10 хвілінаў відэа на сваім канале. Ну, 26 хвілін атрымліваецца. Не атрымаецца в 10, ну ладно. Ну, ведаеце, мае відэо ўсё ж такі базуецца на тым відэо, якое зняў Ігор Тур, сапраўды. Ён там заявіў: вось мой зварот да вас, і там нешта казаў, так, і таму яно базуецца на ім, таму там все ж таки у нас дыялог. Александр, ну не 1,5 гадзіны, давайте хвілінак за 10 все ж таки паспрабуем укласці. Добра. Навошта? Па-перша, я не размаўляю з Гайком. Ніколі. Гэта чалавек, які не тое, што там працуе на рэжым, а здзейсніў крымінальнае злачынства. Здзейсніў крымінальнае злачынства, у выніку якога пакутавалі людзі наўпрост, і таму у меня няма ніводнай справы, ніводнага слова для Артура Гайко. Давайте я тут ворвуся. Артур Гайко – гэта супрацоўнік мінскага губазіка, які змог трапіць у каманду чорнай кнігі Беларусі. Натуральна меў доступ да ўсіх, адказваў за бяспеку ў гэтым праекце, не іранічна, да? Меў доступ да ўсіх там перапісак і ўсяго астатняга, і всіх, у прынцыпе, хто займаўся гэтым праектам, хто дасылаў туды нейкую інфармацыю, натуральным чынам здэаноніў, далей пачаліся там затрыманні, суды і гэтак далее. Вось пра гэта вы кажаце, Александр. Конечно. Правильно? Я просто думаю, што не ўсе нашы гледачы просто так вот згадаюць, хто такі вот этот Артур Гайко. Так. Окей. Менавіта так. З Гайко зеро камунікацыі. Хаця ў мяне была, прызнаю. А мне не было, і нават няма ніякага жадання, няма ніякіх пытанняў у мяне. Ну, а Тур, калектыўны Тур. З Турам іншая справа. Тур з'яўляецца прапагандыстам такім шчырым. Я ўпэўнены, што гэта ён у чаце, калі ён не спіць, гэта такі джетлаг пасля Кітаю, гэта зразумела. Так ну, дарэчы. Таксама. Чаму я ўпэўнены, што гэта ён? Таму, што былі кружочкі, і таму, што я бачу па пастраенню гэтых фраз, па таму, як ён себе паводзіць, якія аргументы ўжывае і як рэагуе, я бачу, што ну, гэта ён. Это так. Другое. Тур – галоўны беларускі прапагандыст. Ну... Галоўны беларускі прапагандыст, чаму я об гэтым кажу? Таму што ніводнага азаронка, ніводнага мукавозчыка, ніводнай гладкай і ўсіх астатніх не мае 10-й долі той аўдыторыі, якая ёсць у Тура. Калі вы прыгледзіце да праглядаў Тура, вы пабачыце, што толькі ў яго ёсць нармальныя прагляды. Таму Тур нельга себя падманваць. Гэта сённяшні галоўны прапагандыст. Гэта, па-першае. Па-другое, той прадукт, які ён стварае, гэта якасны прадукт. Ён хлусіць. Ён хлусіць у кожным сваім выданні па 5, па 7 разоў. Але сам прадукт вельмі добра пабудаваны. У яго вельмі добры складная мова. Ён нармальна зроблены, ну, інфаграфіка, ён нармальна зроблены. Гэта прадукт, якой чалавек можа глядзець без таго, каб себе ну, трымаць рукамі перад тэлевізарам. Ведаць, бо грэшу глядзець нельга. Тур робіць добры прадукт. Канешне, гэта вораг. Але гэта вораг на высокім прафесійным узроўні. Ён дапушчаны, прабачце, да цела. Я яму ўжо прапаноўваў взяць парабелум, как бы я б яму перадаў туды ў Беларусь. Ён чамусьці казаў, што яму больш падабаецца берета. Ну, можа, берету знойдзем. Вось. І ён ўсё ж такі знаходзіцца ў кантакце з беларускімі КДБ і са ўсімі астатнімі вось гэтымі службамі. Канешне, ён лічыць, што ён ну,
амаль супрацоўнік КДБ, што яны працуюць разам. Напэўна, КДБ лічыць, што гэта абслуга, што ён інфармацыйная абслуга для КДБ. Безумоўна, гэта яны зліўны пачок. Так, што яму дасылаюць, пра тое ён і робіць свае праграмы. Гэта ўжо пацвярджалася неаднаразова. Конечно. Но і тое, і другое з'яўляецца праўдай. Так вось. І, канешне, ведаеце, калі Светлана Ціхановская ці нехта іншы прапануе нацыянальны дыялог, у меня пытанне, вы з кім збіраецеся размаўляць і ў якім выглядзе? Таму што калі быў круглы стол у Польшы, з аднаго боку сидзелі лідары салідарнасці, лідары дэмакратычнага руха, з другого сидзелі тыя людзі, якія іх катавалі. Сидзелі тыя самыя ўлады Польскай Народнай Рэспублікі, якія і былі гэтымі самымі забойцамі, якія забівалі там некалькі, амаль дзесятак болей гадоў гэтых людзей, якія сидзелі на супраць іх. І таму, калі вы ўсё ж такі думаеце нейкімі такімі катэгорыямі Беларусі, то вы павінны себе ўяўляць, што вы павінны будзеце размаўляць з турам і з іншымі людзьмі такога кшталту. І таму я з ім размаўляю. Да той пары, да якой мы выкарыстоўваем аргументацыю, таму што ўсё ж таки мне падаецца, што тыя, хто чытаюць чат бачаць, што мы не закідваемся, што я намагаюся падрызаць усе фразы пра крывавы рэжым ці з яго боку пад тыя, хто збіраюцца захапіць уладу. То есть, каб аб гэтым не это самае, не выкидывать гэтую аргументацию, а попробовать размаўляць па сутнасці. Ёсць ли у нас агульныя праблемы, якія можам абмяркоўваць за межамі Лукашенко злачынца, які павінен паехаць в Гаагу, а калі вы з гэтым не згодны, так аб чым з вами размаўляць? За один стол не сядзем. Так, за один стол. Ну, давайте, вот у нас есть праблема. В Беларусі недахоп людзей працоўных. Яны бы прыехалі, частка бы вярнулася з'ехавшых эмігрантаў. Таму што жыццё не салодкае ў эміграцыі. Я ўпэўнены, што я не адзін раз казаў пра тое, што пасля 17-го года з'ехала больш за 2 мільёна, 1917 ў расійскай імперіі, і вярнулася каля 800 тысяч. Тое, што з імі было потом, але яны вярнуліся. То есть працэс вяртання з эміграцыі, ён нармальны. Я ўпэўнены, што сённяшнія эмігранты, з'ехаўшыя, адсоткаў 10 бы вярнулася бы Беларусі. Даже с сённяшнім рэжымам, калі б ім там не пагражалі турмой, не пагражалі карамі. І гэта было б нармальна. Нармальна было б, каб людзі ездзілі паміж Беларусію і Расіяй. Той, хто жадае ездзіць, працаваць в Польшы, працаваў бы Польшы. Той, хто жадае жыць і можа жыць у Беларусі, працаваў бы в Беларусі. Гэта людзі патрэбныя ў Беларусі ўнутры для эканомікі. І у гэтых людзей ёсць патрэба з'ехаць з эміграцыі, вярнуцца ў Беларусь. Ці можам мы аб гэтым размаўляць? Ці з'яўляецца тур уплывовым чалавекам? Я лічу, што з'яўляецца. Я лічу, што яго меркаванне не тое, што вырашальна, но што ён можа аргументаваць сваю пазіцыю, калі ён пабачыць, што яно выгадна у тым ліку ў нейкім сэнсе і рэжыму Лукашэнкі. І таму у нас ёсць, бо для мяне ёсць вось адзін поінт. А ў мяне, калі шчыра, няма такіх ілюзій. Нема ілюзій яго ўплывовасці? Што ён можа неяк там паўплываць на нешта і нешта абмеркаваць. А паспрабаваць цяжка ці не? Так гэта не значыць, што з ім не трэба размаўляць. Як бы яшчэ адзін сэнс для мяне, гэта тое, што яны з такім упэўненым выглядам залецелі в чат со своими там, я не ведаю, методичками ці з нечым там в голове. Но яны не ведалі, куды яны прыйшлі. Типа, ну так мы ж з пазіцыі сілы, ну так мы ж перамаглі, там, да, давайте все там на колени перед нами, да. І раптам высветлілася, што ў іншага боку, то бок у нас, да, ёсць даволі шмат аргументаў, і ў выніку той же самы Гайко падчас дыалога, я не ведаю, з галавы ці з метадичкі ён піша, ну, праігравшы бок, гэта беларускі народ. Ну, добра напісано. Для меня гэта было просто нейкім адкрыццём. Оказывается, супрацоўнік Губазік лічыць, што ў выніку падзеяў 2020-2025 праіграў беларускі народ. А за беларускі народ у нас адказваюць не Латушка, не Ціхановская. За беларускі народ адказвае у нас Лукашенко, і гэта ў выніку яго дзеянняў, атрымліваецца, беларускі народ прайграў. І я такі, вау,
А ці можна з такой вот матывацыяй, да, з такой пазіцыяй влетаць на нейкіх сур'ёзных шчах, типа мы перамаглі, давайте все, типа вяртайцесь, сядайце на нары, а пасля мы падумаем яшчэ, што з вами рабіць. Можа даруем, а можа і не, да? Ну не. І як бы патлумачыць гэта аднаму канкрэтнаму Гайко ці аднаму канкрэтнаму туру, не гледзячы на то, што яны неўплывовыя, нікуды гэта не пойдзе далей, да? Знайсці аргументы, каб ім гэта тлумачыць. Мне здаецца, вось гэта важна. То бок адбываецца такая трэніроўка, да? Магчыма, в этом ёсць сэнс, але... Я згодна з тым, што, Да. Александр, з вашым месседжам, што рана ці позна, ну, трэба будзе сесці за стол і размаўляць з гэтымі людзьмі. Канешне, яны таксама рыхтуюцца, слухаюць аргументы людзей з чата, прыдумляюць, што б ім такога все ж таки адказаць, але это не так проста. Ну, калі Александр праводзіць статыстыку, калі там іншыя людзі праводзяць статыстыку, колькі з'ехала, колькі не хапае ў Беларусі, ну што ты скажаш? Ну, мы 150 тысяч пакістанцаў прыдумалі прывезці ў Беларусь. Клас, супер дасягнення і вынік працы там Лукашэнкі і яго ўрадаў за апошнія 31 год. Ведаеце, я чую вашу аргументацыю, і для вас адзін сэнс, для мяне іншы сэнс. І я разумею, што, магчыма, Ігор Тур ніякага ўплыву на нейкія рашэнні і не аказвае. Но не зрабіць гэты крок насустрач, мне падаецца, ну, было бы не так бессэнсоўна. Ведаеце, Александр, што яшчэ зразумеў? Все па-рознаму разумеюць крок насустрач. То бок для іх крок насустрач гэта каб мы пагадзіліся з іх пазіцыяй і склалі лапкі. Ну, типа, то бок калі мы пачынаем спрачацца, это іх рэальна неяк абражае. То бок яны не ўспрымаюць гэта як крок насустрач, яны ўспрымаюць гэта як нейкія варожыя праявы. Ну так, ну давайте мы з вами будем дарослымі. Давайте яны будуць такімі, ведаеце, злымі дзецьмі, а мы будем дарослымі і будем как бы разумець гэтае глупства. Я сёння выйдзе маё выданне, і, канешне, я прапаную тое, чаго адмаўляецца Ігор Тур, я ему прапаную паразмаўляць на простым эфіры. Магчыма, ў эфіры Еўрараду. Вы ж дадзіце яму эфір, не? Ну, як я ўжо неаднаразова казаў і ў гэтай студыі, і ў тым чаце я ўжо не з'яўляюся галоўным рэдактарам Еўрарады, таму я не магу вырашаць, каму Еўрарада дасць там эфір, дасць эфір. Але я думаю, што гэта можа быць прадметам перамовы, так. Да. Ну, тое, што на маім канале я яму дам эфіра 100%, і я бы бачыў у гэтым сэнс, але менавіта ў гэтым напрамку. Не ў тым, каб закідваць адзін аднаго, а вы тут збіраліся зрабіць пераварот, а вы захапілі ўладу і зрабілі рэпрэсіі, удзельнічаеце ў вайне. Гэта ўсё зразумела, гэта частка нашых поглядаў, яго поглядаў, маіх поглядаў, яна зразумела. Тут няма ніякіх сакрэтаў. Але ўсё ж такі ёсць Беларусь, і ёсць нейкія інтарэсы Беларусі як дзяржавы, якія накіраваныя далей за наше жыццё, далей за жыццё Лукашэнкі, і, магчыма, ўсё ж такі ў гэтых размовах ёсць нейкі сэнс. Ну і каб ужо гэту тэму як бы закрыць, падвесці рысу, ўсё ж такі пару прыкладаў пра тое, як яны працуюць, да? То бок Ігор Тур, ці там калектыўны Ігор Тур, ён, здаецца, піша з галавы, чыста вот плынь свядомасці, да? А вот Гайко, ён прыйшоў з нейкімі прямо прапрацаванымі месседжамі, ён іх паўтараў амаль слова ў слова, то бок это Ctrl-C, Ctrl-V аднекуль, там, з нейкімі проста вводнымі словамі іншымі, да? Напрыклад, яшчэ, што мяне здзівіла, это реально шчырае жаданне некаторых прям паддакваць, да? Ну, то бок, калі Ігор Тур, скажем, абражае некага, хто не падабаецца некаму іншаму удзельніку чата, гэты удзельнік чата чамусьці забывае, што перад ім прапагандыст, лукашэнкавец там і так далей. Ён пачынае такі, да, Ігор,
Да. А еще скажи что-нибудь вот про того там человека, да? І быў момант, калі пачалі абмяркоўваць экстрэмісцкі статус чата, і уласна там Гайко сказал, что ну вот калі будзе мадэрацыя, то можа быць прокуратура і там передумае, да, і здыме экстрэмісцкі статус. Быццам бы у цяперашняй Беларусі сапраўды існуе нейкае правасуддзе. То бок так мягенько, да? Ну вот прокуратура ж можа і вырашыць нешта там, да? Быццам бы ёсць правасуддзе ў дачыненні да тых, каго залічваюць вот у ворагі Лукашэнкі, да? Ці, напрыклад, вот ён піша: «Мне кажется, что нужно, чтобы пресса перестала стравливать людей». Ой. Вось такая фраза, да? Да каго ж ён звяртаецца? А ён да нас звяртаецца. Быццам бы ёсць вот з аднаго боку дзяржаўная вот эта вот прапаганда с азаронкам, который плюецца слінай в экран, да? З іншага боку незалежныя медыі. Быццам бы все і тыя, і іншыя працуюць на то, каб стравліваць, нацковаць людзей адно на аднога. Вот так мягенько вводзіцца гэты наратыў, да? Хаця правда-то яна абсалютна іншая, да? Вот той бок, да каго б у прынцыпе і варта было б звярнуцца, калі б гэта была прававая дзяржава Беларусь, Артуру Гайко з Губазіка, і на каго варта было б заводзіць справы за распальванне варожасці, там, за нецярплівасць там, і так далей. Вот ён нацковае людзей. А незалежныя медыі такім не займаюцца. Яны працуюць па даволі строгіх стандартах. Ну, не ўсе, безумоўна, да, ёсць там незалежныя блогеры, ёсць пара выданняў, якія вообще на стандарты як бы сраць хацелі, прабачце, да? Вось, але збольшага нічога падобнага не назіраецца. А вот такими вот мягкими фразочками, да, людей і пераконваюцца тым, што а і тут же тут тоже, да? Гэта як Лукашенко, да, как бы кажа, што і Украіна тоже таксама виновата, да. І так далей, да. Вось, і карацей, ёсць нейкая тонкасць і нават своеасаблівая такая прыгажосць у тым, як яны спрабуюць вкінуць наратывы, да? Вось, ну ёсць карысць ад таго, каб ну, паглядзець на гэта і зразумець, што з гэтым рабіць. Як людзям ввогуле тлумачыць, што нет, няма такой праблемы, што з усіх бакоў людзей стравліваюць. Стравлівае адзін той канкрэтны бок. Напала Россия. Напала Россия. Да, вот, а не там Зеленскі нешта зрабіў, і у Пуціна там у Крамлі не было выхада, а расійскія салдаты, вяртаючыся з вучэнняў, павярнулі направо. За крамы звернулі не туды. Вот. Но, ведаеце, ёсць тое, у чым, мне падаецца, сышліся з Ігорам Турам, у тым, што ўся аўдыторыя, гэта афіцыйная лічба, вся аўдыторыя грамадска-палітычнага вяшчання ў Беларусі, дзяржаўнага, не болей за 900 000 чалавек. Гэта ўся. І беларускія там журналісты, беларускія выданні там у меншасці, таму што большасць там расійскіх выданняў. Калі мы палічым, ну, незалежную, у тым ліку Еўрараду, і астатнія там буйныя СМІ, і малыя СМІ, і блогер, высветліцца, што і нашая аўдыторыя прыкладна такая ж. Што гэта азначае? Гэта азначае, што ў Беларусі каля 7 мільёнаў дарослага насельніцтва. І гэта азначае, што болей за 5 мільёнаў не глядзяць ні адно, ні другое. Увогуле. І вось гэта сапраўдная праблема. Тиктокі, статыстыка тиктока кажа іншая, але, магчыма, з Ютубам гэта сапраўды працуе. Тиктока трохі, ведаеце... Да і трэба, конечно, насцярожана, але... Александр, 45 хвілінаў мы з вами ў стрыме. У нас яшчэ было некалькі тэм. Давайте про Карпушонак, Координацыйную раду. Я боюсь, што про Карпушонак мы уже не паспеем. Да? Мы хацелі абмеркаваць яшчэ адціснуты дзяржавай Амкадор. І гэта, дарэчы, добра рыфмуецца з тым, пра што вы казалі пра Кітай, пра сваіх бізнесоўцаў, пра сяброў. А Шакуцін таксама быў добрым сябрам калісьці. Ну, я не ведаю, што здарылася. Можа быць, ён дагэтуль добры сябра. Але Амкадор чамусьці адціснулі ў яго. І мала того, Лукашенко казаў, там смешна ж было, што ён казаў, што загналі прадпрыемства там в пазыкі, да, набралі там крэдытаў нейкіх.
хто падпісваў дакументы, Кто этот человек? хто этот чалавек, які выдал Амкадору столькі грошай, да? Ну, атрымліваецца, нейкім чынам взял і выйшаў сам на сябе. Класіка, да? Вось, таму я прапаную Карпушонак, у нас была важная тэма, хто пралабіраваў, каб гэта юрыстка, але з амаль ніякай англійскай, мы хацелі нават прывесці прыклад, увайшла ў дэлегацыю Координацыйнай рады ў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, чым яна, трэба сказаць, скарысталася, падаўшы туды скаргу на Павла Латушкі, на бланке Координацыйнай рады ў парламенцкую асамблею Рады Еўропы, што змусіла Павла Латушку выпускаць тэрміновы зварот. Таму што зварот да ўсіх прагрэсіўных сіл чалавецтва. Ён, конечно, мае рацыю, як бы ў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы могуць доўга і не разбірацца, пабачыць побач слова харасмент і Латушка і, ну, ведаеце, я не стаўлюся да гэтага так, таму што давайте 5 минут про гэта і 5 минут про Амкадор. Я, па-першае, будем завершаць фіналіць про Амкадор. Цалкам у гэтай сітуацыі, нягледзячы на тое, што я неяк заўсёды апаную Латушка і быў вельмі крытычны, і там даходзіла у нас взаемных абраз, ўсё ж такі цалкам у гэтай сітуацыі, ведаеце, што мне прыходзіць на тое, як адмянілі калісьці Кевіна Спейсі. Вось яго забанілі ў Голлівудзе, а ён потым выйграў усе суды. Але гэта не вярнула яму кар'еру. Ну, ён выйграў усе суды. Суды доўга цягнуцца. Гады 3 прайшло. У Польшы такі суд будзе ісці не меней за 2 гады. І неяк незаўважна, я згодны, незаўважна абсалютна прайшла навіна там пра тое, што Кевін Спейсі выйграў адзін суд, другі суд, то не пацвердзілася, гэта не пацвердзілася. І, безумоўна, гэта не вярнула яму кар'еру, ганарары і ўсё. Тое ж самае адбылося з Джонні Дэпам, якога была жонка абвінавочвала у страшэнным усім, потым быў суд, які высветліў, што ўсё наадварот, але Джонні Дэпа, болей амаль няма. І таму мы в гэтым сэнсе ў такім сусветным трендзе, калі магчыма абвінаваціць, Маша, моя вучыцелка беларускай мовы. Абвінавочыць, гэта магло б быць цікавым беларускім словам, нешта звязанае з тым, што відавочна, там, нейкае абвінавачанне, там, ці выказанае вот так вот тэт-а-тэт, але пакуль што такого слова няма. Абвінаваціць. Так вось, калі магчыма вось так абвінаваціць, будуць нейкія наступствы такія публічныя для чалавека, а потым будуць доўгія гэтыя разборы ў суде і з невядомым фіналам. Так? І наша адрозненне, у тым ліку і Павла Латушка, які мой там праціўнік в нейкім сэнсе, у тым, што ў нас няма. За Кевіна Спейсі прыйдзе там 150 іншых акцёраў, якія толькі пляцуць далоні, скажуць, давай, месца вызвалілася. Я гатовы. Супер. У нас гэта дрэнна. І гэта тое, аб чым я казаў неаднаразова, што мы будуем не структуры, а асобы. Но зараз у нас сапраўднае становішча, калі у нас ёсць асобы, і няма такіх сталых упэўненых структур. І таму вось гэты працэс, калі аднім абвінавочваннем можна вот так выкінуць з публічнага поля чалавека, ён вельмі небяспечны, і ў гэтым сэнсе я не тое, каб падтрымаю Павла Латушка, а я ўсё ж такі прапаную глядзець на гэта больш уважліва і не выкідваць чалавека, не разабраўшыся ў сітуацыі. Александр выціснуў з сябе. Ну, не тое, каб падтрымаю Павла Латушку. Разумею ваш антаганізм. Але ладно. Глядзіце. Мельнікава працавала ў НАУ. Вывела грошы. Сама з'ехала з ЕС. Сама з'ехала з Еўразвяз. Котаў працаваў у НАУ. Даўно, але працаваў. Былі спрэчкі па грошах. Ёсць спрэчкі па грошах з Латушка. Выехаў сам з Еўразвяза. Сам выехаў з Еўразвяз. Карпушонак і так далей. Ведаеце, ёсць некая праблема в ідэнтыфікацыі людзей менавіта ў НАУ. Таму я штосьці не тое, што выціскаю. Я сапраўды стаўлюся да сітуацыі, што калі мы зараз будзем закрэсліваць Павла Латушка на падставе вось такіх дзіўных і нейкіх двусэнсоўных абвінавочванняў, нікаму добра не будзе. Я з'яўляюся нейкім апанентам, але жадаю, каб Павел Латушка працаваў далей,
каб ён не змяняўся, нешта іншым па-іншаму рабіў, но працаваў далей. Таму з аднаго боку я супраць таго, каб мы выкрэслівалі Павла Латушка за тое, што адбываецца, з другого боку я бачу яго как бы памылкі, і яны ёсць кожны дзень. Таму, напэўна, гэта ўсё ж таки размова пра тое, дзе павінна адбывацца нармальная дыскусія без закидывания друг друга какашками. Але давайте про Амкадор. Як Ольга Карпушонак размаўляе па-англійску, мы вам покажем у наступны раз, калі гэтая тэма яшчэ застанецца на парадку дня. Амкадор, які стаў дзяржаўным. Ох, Амкадор. Слушайте, что такое Амкадор? 1927 год, фабрика цацак. Цацачная фабрика. Яны пачыналіся з гэтага. Потым яны сталі вялікім аб'яднаннем по прадукцыя гэтага будаўніцтва дарожнага будаўніцтва, ну гэта машынабудаўніцтва. Бульдозеры робяць там. Потым быў пачатак 90-х, калі была прыватызацыя на прадпрыемстве, а напрыканцы 90-х Шакуцін з партнёрамі з Непала выкупляў цалкам акцыі гэтага прадпрыемства. Дзіўна тое, што я вучыўся побач з такім чалавекам, як Махато Берендра. Мы все жартавалі тады, што гэта прынц Непала, а потым аказалася, што ён сапраўды той чалавек, які разам са старэйшым братам выкупаў Амкадор. Такая дзіўная сітуацыя, але потым непальцы сышлі, і Шакуцін астаўся адзін уладальнікам, ну, не ведаю, там 100% ці большасці акцыі Амкадора. Некай вялікай долі Амкадора. Гэта вялікае прадпрыемства, якое выпускае шмат тэхнікі, але яно кульгае на абодзве нагі ўжо болей за 15 гадоў. Гэта не тое прадпрыемства, якое, як там гродненская фабрыка Нёман, ці Белавія, ці завод Крышталь па выпуску гарэлкі, які працаваў у плюс. Яму у гэтага прадпрыемства ўжо вельмі даўно вялікія праблемы. І Шакуцін заўсёды намагаўся вырашыць гэтыя праблемы за кошт дзяржаўных сродкаў. То бок у яго было некалькі гадоў, амаль 7-8 гадоў таму спроба, ведаеце, атрымаць крэдыт ад кітайцаў, вялікі крэдыт, прабачце, і каб пабудаваць канкуруючыя з МТЗ прадпрыемства. Каб выпускаць такія вялікія трактары, ну, большая за стандарты МТЗ, калі просто казаць. І была нарада у Лукашэнкі, калі ён так разбіраўся, а сапраўды нам патрэбна гэта рабіць на Амкадоры за кошт там 200 мільёнаў долараў кітайскіх, ці ўсё ж такі трэба МТЗ. І тады как бы яму не далі грошы. І ён заўсёды намагаўся неяк вырашыць асабістыя праблемы за кошт дзяржаўнага бюджэта. Калі мы кажам там пра алігархаў, якія побач з Лукашэнка, то гэта менавіта ён, таму што Машынскі не такі. Ну, наспрэчка па гэтым. Калі ты маеш такую магчымасць, так, не ведаю, гуляеш з Лукашэнкам, хоккей, ці ходзіш з ім в лазню, я не ведаю, што там звязвала менавіта Амкадор, Шакуціна і Лукашэнку. Там же есть яшчэ, напрыклад, прадзюсарскі цэнтр, Спамаш, які выгадаваў, так скажем, некалькі удзельніц Еўрабачання, да, скажем, і іншых артыстак, да, то бок тут можна напрыдумляць шмат патэнцыйных сувязяў, да, але калі ты маеш такую магчымасць, да, такую спакусу, вот так, не конкурентаў распіхваць на міжнародных рынках лакцямі, да, не там вот нешта прыдумляць, там рэарганізоўваць вытворчасць, звальняць людзей, наймаць людзей, там станкі новыя набываць, а просто падысці і сказаць: вырашыць пытанне. Александр Григорьевич, тут праблемка, вот надо нам зараз, каб дзень пратрымацца, ноч прастаяць, так, да? І атрымліваецца, што гэта адбывалася ўвесь час, так, і працавала. І працавала. Да. І яно расквіло, калі пачаліся санкцыі супраць Беларусі ў 2020 годзе, і асабліва, калі пачалася вайна. Вось тут папёрла. І атрымаў Амкадор шмат грошай. Там 700 мільёнаў праграма ў них інвестыцыйная была, і дзяржава спансавала частку гэтай праграмы. Але потым высветлілася, званочкі гэтыя былі ўжо 1,5 года таму. Так, таму што был даклад, ну, запіска гэта камітэта дзяржкантролю аб тым, як исполняюць дзяржаўны бюджэт, выконваюць. І там было наўпрост напісана, што Амкадор узяў грошы каля 150 мільёнаў, напэўна, напісала, і не мае магчымасці аддаць.
І гэта паступова нарастала і прыйшло до такого становішча, што 960 мільёнаў агульная запазычанасць Амкадора і 366 мільёнаў гэта запазычанасць перад бюджэтам. То бок гэты чалавек выдае бюджэт на 120 мільёнаў долараў, і дзяржава у выглядзе Лукашенко вырашыла, што не пасадзіць яго за краты за тое, што не мае магчымасці вярнуць гэтыя грошы, а забраць прадпрыемства, а яго бо мне вельмі цікава, што з ім адбылося. Таму што за гэта трэба за краты. Ён взяў грошы дзяржаўны бюджэтны, то бок вашыя грошы 120 мільёнаў долараў і спусціў на стратны бізнес. Гэта, ведаеце, не тое ж, каб гэта такое наўпроставае злачынства прапісанае ў крымінальным кодексе, але гэта можа падыйці пад мошенничество, калі ты наўмысна ведаў і зрабіў гэта. Так вось, асобнае пытанне. Забралі прадпрыемства, можна лічыць, што забралі яму гэтыя пазыкі бюджэтныя спішуць. Гэта азначае, што яно абышлося бюджэту 120 мільёнаў долараў, цалкам стратнае прадпрыемства. То бок яно нейкая маёмасць у яго ёсць, да? Там вот это Нема маёмасці на 120 мільёнаў. На 120 натуральна няма. Таму гэта вельмі дзіўная здзелка, і гэта адлюстраванне таго, аб чым мы казалі з самым пачатку, што Баскаў, Цецерін, Гайко, Тур, Шакуцін жывуць у зусім іншай краіне, чым жывуць тыя самыя шараговыя беларусы. Вось наша выснова сённяшняга выдання. Так, не магу не сказаць пару слоў пра яшчэ адну тэму, хаця выснова вельмі слушная, кропка такая тлустая. Учора паказалі чарговы прапагандысцкі фільм пра затрыманне чарговага польскага шпіёна, да? Монах-кармеліт. Ужо, разумееце, неяк дзіўная гісторыя, да, монах-кармеліт шпіён быццам бы затрыманы з нейкімі дакументамі з вось гэтым надпісам сакрэтна, да, які датычыліся вывучэнню вялікімі літарамі сакрэтна, да, захад 2025. Па-першае, я хочу сказаць, што няма ніякага сакрэта вялікага ў гэтых вучэннях. Ведамствы абарончыя ўзаемадзейнічаюць на іх конт даволі шчыльна, і выкрадаць нейкія дакументы. Не ведаю, на якім палігоне будзе запушчана выкрадаць дакументы ў 21 стагоддзі в выглядзе распечаткі. Раздруковак, гэта другое, да, гэта другое вельмі дзіўна, што мы не можам такого паслаць па пошце па электроннай, да? Зачым трэба прыехаць вот в Беларусь? Я ведаю, у якім кабінеце гэта было раздрукавана. Да, і раздрукавана, і распрацавана, да. І каментар польскіх спецслужбаў, польскія спецслужбы не выкарыстоўваюць монахаў для збору інфармацыі аб вайсковых вучэнняў. Вось толькі што, вот літаральна там некалькі хвілін таму. То бок, сапраўды, вот у гэтай фразе я бачу вельмі шмат логікі. Польскія спецслужбы не выкарыстоўваюць монахаў для збору інфармацыі аб вайсковых вучэннях. Там павінна быць напісана апошнія 300 гадоў. Вот типа такого, да. Вось, але тым не менш, чарговы міжнародны скандал. Не паспеў Лукашенко вярнуцца з Китая, дзе быццам бы наладжваў нейкія сувязі міжнародныя, да, як вот на захадзе міжнародны скандал грымнуў. Гэта, конечно, не добра, але я разумею, трэба беларускім спецслужбам уже абгрунтоўваць сваю неабходнасць, да, сваё існаванне. І, канешне ж, я думаю, што тэма для стендапа перад нейкімі, вот зараз там уборачная заканчивается, да, трэба будзе паехаць да якіх-небудзь працоўных калектываў і пра нешта з імі пагаварыць. І, канешне ж, польскі шпіён. Гэта топчик. Это хорошая тэма. Ці ёсць у меня 3 хвілінкі яшчэ, ці не? Гляжу на нашага рэжысёра трансляцыі і думаю, што пра што вы, Александр, хочаце ўжо? У нас, направда, што ўжо новае нейкае відэа пайшло на YouTube-канале. Тады, ведаеце, сябры, у меня ёсць... Наступны раз я распавяду пра шпіёна, запішыце гэтае, да? Но у меня есть асабісты досвед жыцця 3 месяцы ў СІЗА КДБ побач з сапраўдным беларускім шпіёнам. І, паверьце мне, усё, што пішуць пра шпіёнаў у беларускай дзяржаўнай прэсе, гэта ўсё
наўпроставая хлусня, яны просто будуюць такія як домікі з нафнафа і прадаюць іх Лукашэнкі. Глядзіце, як мы добра працуем. Не болей за тое, абавязкова наступны раз з гэтай тэмы пачнем наше выданне. Сябры, Александр Кнарович, блогер, палітык, сябра каардынацыйнай рады, быў у нашай студыі, абмяркоўвалі галоўныя эканамічныя і палітычныя тэмы і навіны тыдня. Дзякуй вялікі, Александр. Дзякуй вялікі і да пабачэння. Да пабачэння, сябры.